Здароўкі, здароўкі. Сёння зробім спробу дапрайсці нарэшце Макса Пэйна. І мяркую, што сёння будзе нават апошні стрым па Максу Пэйну. Бо я так паглядзеў па ачыўкам, якія там прыкладна засталіся, выглядае так, нібыта літаральна засталося там, прыкладна 2, можа максімум 3 гадзіны гульні. І я мяркую, што гэта сёння будзе ўжо фінал Макса. Таму залетаем у гульню. Пасля даволі доўгай паўзы. У Максе былі на апошні раз недзе, якраз 2 тыдні таму. Не зусім памятаю, над чым я менавіта спыніўся. Але зараз будзем працягваць. Так, не будзем працягваць. Хацеў сказаць, будзем працягваць чыніць гвалт ад імя правасуддзя. Але выглядае так, што ў мяне скончыліся патроны. Так, там недзе быў яшчэ адзін. Трэба крышачку прызвычаецца зноў да кіравання. Пасля 2 тыдняў крыху нават нязручна. Дзе я? Макс, давай, залазь. Так, я чую, там нехта яшчэ. Я пакуль пахажу, паспрабую знайсці пэйнкілера. Так, подкинули пистолетов для... подкинули набоев для пистолета. Что довольно добро. Так, давайте-ка... Урыв. Так, урыв не отрывался. Ай! Это свинство. Довольно пригожо. Може поспробувати з гэтым пістолетом? Мне здаецца, я за увесь час вось такой зброёй ні разу не карыстаўся. Так, я быў упэўнены, што знайду тут пэйнкілер. Давайте паглядзім, можа і не адзін. Так, яшчэ одна частка collectibles. Быццам бы ўсё сабралі. The doors lead in the direction of the main terminal. Дарэчы, на чым мы спыніліся на папярэднім стрыме, я зараз узгадаў. Мы ўварваліся ў аэрапорт нейкі. Уж не ведаю навошта. Уварваліся ў гэтае, у памяшканне, дзе багаж. І пачалі перастрэлку. Looking at it one way, shutting down the airport for their escape was a weird sort of compliment, but one I didn't need. Тому мне ў любым выпадку зараз яшчэ спатрэбіцца час, каб крыху разобрацца, што адбываецца. Так, дзе хто яшчэ? Вылазь, хлопче. Так, гэты гад неяк выжыў. Патроны скончыліся. Трэба было змяніць, дарэчы, аўтамат.
Акрабат. Сраны. Давайте пошукаем який-небудь інший автомат, бо захотілося зовсім нязручний. Не, лепей все ж автомат. Так я не разумею, куди я стріляю. Проблема просто з гэтым аўтаматам, што вельмі нязручны прыцэл. Нейкая лазерная указка нібыта. Воу-воу-воу. Так, мне здаецца, загіну. Тут, карацей, праблема з гэтай лазерную указку. Вось у той момент, карацей, калі Макс уключае свой гэты bullet time і з усімі гэтымі эфектамі на экране, якія мы бачым, я ўвогуле не разумею, куды тут правильно страляць. Зараз пейнкілеры скончацца. Дзе ты гэтых гад? Так, то яшчэ. Да откуда? Бляха. Це треба шукати нейкі іншы аўтамат. Во, ось гэта іншая справа. Толькі патронаў патрэбна. Паболі. Зараз паходзім, пазбіраем. Ну ўсё, жывем. Ужо дакладна. Нейкая музыка крыху дзіўная. Пойдем на другі паверх. Во, вось гэта добры аўтамат. Зусім іншая справа. Куды ты пабег? Бляха, колькі ж ён перажыў там. Так, адкуль не бачу. Бачу. Так, я чую, яшчэ нехта бяжыць. Так, где? Трэба падняцца. Ззаду ці што? Так это было не вельмі ўдала. Ага. Нейкі куленепрабіваемы стэнд. Нейкі жывучы хлопец. Боже, як заўсёды, бляха, просто армія нейкай маленькай краіны. Бляха, я толькі падняўся на другі паверх. Дарэчы, пейнкілеры скончыліся. І патроны хутка скончацца. Так. Все, пойдем шукать патроны. Музыка некая зовсім дивная. Ник не зовсім подходит для боевика.
Все загинули. Так, адкуль? Чую гуки, але не разумею, где. Бля, когда гад сховался за кустами. They weren't here. I had to keep moving. Було б добре, down до through речі, the каску airport. ось гэтую падняць би і на сябе адзець. Вось што я думаю. Так, я там бачу, што знізу трэба, відаць, ісці, але я крыху прабяжаўся тут, паглядзеў, што яшчэ тут можна знайсці. Гэтыя бясконцыя ворагі. Бляха, да... Вось гэта мне вельмі не падабаецца. Ты што, Макс? Бляха, перыядычна мяняе зброю пасля таго, як пераходзіць у іншую лакацыю. Вось навошта ён узяў зараз зброю, якой няма патронаў. Скокай. Так не, ён жывы. Бляха, кувыркі нейкія робіць. Так не разумею, адкуль. Да ты жывы дагэтуль. Так, пейнкиллер. I could deal with my remaining substance abuse issues when Лес не this was пробег all мимо. over. The tram to the next terminal was down the escalators. Ага, бачу, бяжыць. Дзе другі? Не зразумеў? Да дзе? Что за лухта? Здорово. Так, не будем идти, давайте на эскалатором скористаемся. Так, заезжаем по крысе. Ага, шую. Не разумею, откуль зараз выбегуць. Ёптаць. Так, я бачу. 3 тут. Яшчэ один тут хаваецца. Давайте вось пачнем вось з гэтых. Что отбывается? Так, Макс, поднимайся. Ну, быццам бы один застаўся. Бляха, ён мне перад смерцю паспеў знесці большую частку ХП. Спадзяюся, тут недзе будзе пейнкиллер. Гэта тыпу... Ёпта! Напужаў мяне. Я так разумею, гэта некае нешта на Didn't look кшталт like there'd be any trams метро? leaving until the power was on. Якое едзе, відаць, пазводзіць, ну, падвозіць можа пасажыраў да гэтага, да самалёту. Ці штосьці такое. Так. Макс Пейн, там мы не ўваходзім праз дзверы.
I could deal with Спочатку my візьмемо remaining пейнкілер, уже потім substance abuse issues when this was all over. перейдемо It worked. далі. The trams were running again. Maybe they'd take me to my gate. Maybe they'd bring more guys wanting to whack me. Maybe both. Бляха, приехали. Так, Макс, не выкидывай. Так усё вельмі дрэнна. Напружений момент. Я зараз загину, тут ХП маль не засталося. Бляха, гэтага не заўважыў. Так, я спадзяюся, яму хапіла. Так, ледь поспел отскокнуть. Все? Божухна. Так, хп нема. Ну, принаймні, набої есть. Так, а куди далі? Не зрозумів. Сюди? And we were off. I felt like I might be able to recharge for a second. At least until we pulled into the station and met more murderous assholes. Нужно присесть, отпошить. Блять, отпошили. Bitch! Didn't work out like that. Of course, there'd be Lol. a tram full of goons trying to derail me. Где он? Так, ага. Наш поезд знов, наш цягнік знов обогнав гэты. Сколько их осталось? А, боже. Все? Быццам бы так. Да не. Хлопцы, отшапитесь. It was perfect. Everyone wanted a ticket for the Бляха, а Max Payne хп-то як Express. не було, так і знову нема. Бляха, нават ворушнуться не поспел. Нічога не бачу. Так, я зразумеў. Гэтай зброёй мы не карыстаемся. Гэта нейкі рэвальвер, у які закидывается по одному набою. Так, ён зняў мне большую частку хп. Гад. Я нікога не бачу. Блять. Гэта будзе доўга. Блях, які спрытныя. Так і што рабіць-то? Бляха, як бы стекняка выпадкова не выскакнуць.
Я сапраўды ручную, мне трэба па кожнай кулі заганяць у гэты рэвальвер. Зато прынамсі ён даволі убойны. Бляха, яны ўсё ідуць. Тут асабліва не раскокаешся, бо месца не хапае. I felt like I'd missed out on the joke. And it was Ай-яй-яй, a real а што good рабіць? one. Come on. Так, нішто сабе. Так, здаецца, Макс паспеў The усіх забіць. tram was slowing down, and I'd only just gotten on board. I had to salvage what I could and see what was waiting for me. Може паглядзець які-небудзь іншы аўтамат. Так я не зусім зразумеў адкуль, але я назбіраў This was my пейнкілеру. stop. It had taken me right into the Зноў жа heart. пачалася Becker's катсцэна, і ён gifts зноў were дастаў everywhere, пісталет. so he and Bronco must be close. The smart move would have been sticking with the Яким хутчэй за Silver, ўсё going патронаў straight няма. to the Я не hangar. разумею, як мяне не But what did I заўважылі. ever about smart moves? I'm a dumb move guy. Hey Max, we'll drive onto the runway. No thanks. Let me walk in the main. Добра, што яны entrance. сляпыя. I'll put a big shit-eating grin on my face and let these assholes take turns trying to kill me. That's my style, and it's too late in the day to hope for change. Boy, were they throwing numbers at this problem. But then, I'd chosen to be here. I wanted this. Was it redemption? Складаная Not really. ситуация. It was pathetic desperation, and not much else. The further in I got, the more guys I saw. Becker wasn't running a police force. He was running an army. These guys were better trained and better equipped than anyone I'd seen out here. And I'd seen some mean sons of bitches. The mission was screaming suicide, but I didn't give a damn. At least I'd die being a pain in the ass. Так, а куди ми ввогуле зараз-то біжимо? There the bastards were, sneaking off in their rich kid's toy. Так, ну на самоліт ми не поспіли. Tenha uma boa viagem, senhor. I ain't got nowhere else to go, Becker. Mr. Payne, I believe you had something to say to me. Бляха, зараз буде який шаровий складаний бос. Це з щитом. Єптить. Бляха, не ди... Сколько? Я так і думав. Бляха, кожны раз гэты момант будзе пачынацца з гэтага выбраса гаўна у наш бок. Що, патроны не засталося? Макс, пушай. Ёптыць. Ну я не ведаю, як тут гэта вывесці, калі шчыра. Бляха, так і яшчэ не ўдала скокаю. Тут як патроны... Патроны зараз кончацца. О, а патронаў то сапраўды больш няма. А што рабіць? Така сітуацыя не вельмі. Трэба вельмі тады асцярожна. Кожнаму па трохі патронаў у голову. Бляха.
Трэба неяк у іх бок скокаць. Бляха, давай, забі гэтага гада. Я ж... Тихо, поднимайся, я сейчас ноги ему. Выдали, ёптыть. Божухна. Блях, ну я не ведаю. Як это вывести? Так, треба вось гэтага гада забіць. Так, быццам бы атрым... Не-не-не! Блять, я паспеў заўважыць, што... Ты ёлупень з гарматы зноў шмальнуў у мой бок. Але уже зрабіць нешта было складана. Макс, скокай. Так, ён зноў нешта там стрэліў. Уже атрымаецца абысці яго? Снег, так, я не ведаю. Не, я ж паспеў адскокнуць. Бля. Я так разумею, мне не даюць падысці ўвогуле. Бля, ну это жуданье. Блях, як же болюче яны раздаюць. Яшчэ і перажываюць столькі патронаў. Аж літаральна ў галаву страляю. Дзе так-то? Так, гэтым разам хоць крышачку патронаў засталося, што даволі добра. Не-не, отскоквай, отскоквай. Да, блядь. Бляха, якой жудасны узровень. Нешта Макс, я не ведаю, чамусьці, ну вельмі павольна рухаецца. Дарэчы, наколькі я бачу, гульня накінула патронаў дадатковых. Так, трэба заўважыць момант, калі гэты гад будзе страляць. Каб паспець адскокнуць. Да дзе хто? Так, я быццам бы нікога не бачу, але нехта страляе. Адскоквай. Бляха, не-не-не, зрабі што-небудзь, Макс. Ты скокай. Там хлопец, дарэчы, прыгожа скокнуў. Не-не-не, адскоквай. Бля, только не кажыце, што з самого пачатку зараз. Да ну сур'ёзна, блядь, да вы... Здекуетесь, блядь. Все? Як яны переживают стрелы на просто голову. Что такое? Что нават не ведаю, вось дзе хавацца, каб... Бо гэты гад зараз зноў пачне з гарматы страляць. Все, што рабіць?
Бляха, знову патрони скончаються. Ну і срака. Так, я назбирав патронів по культскоку. Не-не-не, давай. Под самую сраку залетел, але... Блять, он две запар кинул. Пиздос. Покуль что один з самых жудасных узроўняў. Тут былі складаныя месцы, но вось гэта пакуль што топ. Хто адкуль? Вось гэты, который стаіць у самалёце, вельмі гаўняны хлопец, бо яго забіць даволі складана. Бля, ну что отбывается? Гэты ледь в спину не зашли. Макс, поднимайся, будь ласка. Я не ведаю. Выглядае быццам бы так, что зноў зараз прыйдзецца перагульваць гэты момант. Збівай яе. Так. Коли ласка, дайте сейв. А, божухна. Все, я, до речі, зрозумів, гэта той самий момент, з якого починалася гульня. This was it. It was almost over. Ну, в сенсі, тут, як звичайно, то ж саме було у першій частці і у другій частці. Часто показувалася сцена, яка була у самому кінці гульні. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got. Say what you want about Americans, but we understand capitalism. You buy yourself a product and you get what you pay for. Вже гэта на угол конец These гульні. chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was about to execute this poor bastard like some dime store angel of death, and I realized they were correct. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister. Ну, треба було стрелять, каб хлопець не покутував. Так, это наш сябр приехал. We had one card left to play. Я так розумію. Зараз буде погоня за самолітом. Ага. Бляха, не зовсім зручне керування. Воу. Що собі? Так, я сподіваюся, ззаді нікого нема. Ёптать.
Не, ну гэта увогуле ўжо вайна нейкая. I'm normally a behind the desk kind of cop. Only I've been one of them too. Бляха, як This это car ain't so good. аўтамабіль разбіць. He gets out of the car. That's them. Так, ну мы сапраўды гонімся зараз за самалётам. Asshole. Don't worry. Border's closed. Я разумею, хлопец спужаўся. А, так і ўсё, тут ж гаўно ў любым выпадку ўжо не злясіць. This is too close. Вось гэта экшн. Як ён выжыў? Гэта немагчыма пасля такога. Wait, Max! No! Stop! Max! We have what we need on him now. Let him enjoy a trial and a spell in prison. Let him suffer. Trust me. Так, вось гэта, я так разумею, забываць мы не будзем. Відаць, яго мы будзем судзіць. You know I walk. You'll walk with a limp. Гэта было жудасна, але, ну, пэўна, ён гэта заслужыў. Зараз увогуле адчуванне, нібыта гэта пачатак пятай GTA. Update on the astonishing organ harvesting scandal. The 55th Battalion of the City Police's Special Forces Unit, who have been implicated in human trafficking, has been disbanded indefinitely. Meanwhile, Мак, чымсьці падобны на гэтага Майкла, ці як яго завуць з пятай GTA. accused of laundering money from the scheme to fund his political campaign for mayor, was yesterday found hanged in his police cell. It's not yet clear whether his death was a suicide or simply retribution. Ну, як быццам бы атрымоўваецца, прайшлі. Та атрымоўваецца, літаральна не хапіла недзе хвілін 40 на папярэднім стрыме. Я так разумею, мы у адпачынак. Цікава, дарэчы, ці рабілі яны гульню так, каб ну, на будучыню зрабіць яшчэ чацвёртую частку. Так, ну, тытры мы дакладна глядзець не будзем. Як іх скіпнуты, дарэчы. Ну так, быццам бы ўсё. Ну окей. Давайте тады, пэўна, можа, у Нью-Вегас тады сходзім. Пачакайце, дайце мне пару хвілінак. І мы хутчэй за ўсё працягнем і, можа, згуляем у Нью-Вегас. Пачакайце крышачку.
Так, я вярнуўся. Зараз змяню гульню і тады, пэўна, пойдзем у Нью-Вегас. Прынамсі, такі план. Так. Зараз трэба падрыхтаваць. Змяніць назву для стрыма. Так. Змяніў. Давайте тады запускаць Нью-Вегас. Працягнем праходзіць з таго месца, дзе мы там спыніліся. Так, а дзе Нью-Вегас? Так, бачу. З'явіўся на экране. Так, ну што, добра, тады працягваем. Так, вось гэта той момант, на якім мы спыніліся. Карціна апошнім стрыме, наколькі я памятаю, мы збіраліся разам з НКР захапіць вось гэтую турму. Бо раней яна належала НКР, а пасля бунту вязней... Так, палова плата не загрузілася. Карацей, пасля бунту вязней яны захапілі гэтую турму і трэба, карацей, так бы мовіць, узнавіць парадак тут на тэрыторыі. Толькі адзінае, што я вырашыў, што я спачатку у сола крыху зачышчу тэрыторыю, каб калі сюды, ну, калі прыйшлі ўжо НКРаўцы, ім уже амаль нікога не заставалася б забіць, і каб дакладна там ніхто не загінуў. Таму я зараз... Здесь здарова. Таму я зараз адрамантую свой пісталет бесшумны. Дзе ён, дарэчы? Вось гэты. Так, ну і все. Все, цяпер вяртаемся зноў да турмы. Патронаў-то няшмат. Так, а дзе бліжэйшы гандляр? Пойдзем да мясцовай барменшы, можа, у яе можна будзе набыць патроны. Хаця наўрад ці. Дароўкі. Background? Just my luck. What'll it be this time? Так, пагандлюем. Take a look. А не, у яе ёсць патроны, дарэчы. Так, мне вось гэтыя патрэбныя, правда, не так ужо і шмат. Але ў любым выпадку лепей, чым нічога. Трэба паглядзець, можа, у меня нейкае смецце ёсць, якое было б добра скінуць. Так, і можа нешта з ежы, што не зусім патрэбна.
До речі, уже 6 наборів для ремонту, що доволі добре. Так, супер стимпак нам, я думаю, колись десь потребиться. До речі, води не так уже і шмат. Так, що ще тут можна? Може, нейке м'ясо, яке нам не потрібно? Чи що-небудь таке? Так, нейкий мурашыны нектар. Але гэтая лухта, дарэчы, дае даволі шмат сілы. А, вось. Мяса мурашэй. Вось гэта мне не патрэбна. І гэта хутчэй за ўсё і важыць шмат. Так. Можа набыць крышачку патронаў для алакі? Гэта такая, карацей, даволі унікальная зброя, якую мы знайшлі на папярэднім стрыме. Так, это 357 калібр. Вось гэта? А, гэта рэвальвера, вось гэта патрон, добра. Сём да папачэння. Так, пойдзем тады, вяртаемся. Так, я спадзяюся, нам патронаў хопіць цяпер. Все, вяртаемся да турмы. Карацей, з гэтым хлопцам, які там стаіць нас чакае, мы пакуль размаўляць не будзем. Карацей, вось што зробім. Мы зараз пераапранемся у адзенне вось гэтых падрыўнікоў. І будзем пакрысе проста ўсіх забіваць. Так, я спадзяюся, яны не паспе... Баляха, яго не атрымалася забіць з адной кулі. Так, перагульваем. Мне, карацей, мне патрэбна яго забіць менавіта з адной кулі. Яны тады не будуць агрыцца. Трэба паглядзець, можа, якой-небудзь наркатой зараз можна будзе закінуцца. Каб крыху павялічыць урон. Так, що тут есть такого, щоб могло урон подвысить? Як быццам бы і не бачу асабліва. А, не, вось, псіха ёсць, дарэчы. Карацей, зараз будзем закидвацца псіха. Так, найс, хапіла. І ўсё, ну, карацей, ніхто не заагрыўся. І гэта менавіта тое, што мне зараз і патрэбна. You eyeballing me? Да не, хлопче, не хвалюйся. Так. Сядьте, да сядите спокойно. Это выглядає ультра дебільно, зато ефективно.
І кайф у тым, што сапраўды ніхто не агрыцца. Так, ну пачатак даволі добры. Ад псіха даволі хутка атрымоўваецца іх разваліць. Так, мне здаецца, яшчэ адзін мусіць быць тут недзе. Any lawman that comes after me won't have it easy. Хлопче, займайся сваімі справамі. Бляха, глядзіць у наш бок. Карацей, сэнс такі, просто зачысціць зусім усё. Каб калі сюды ўварваліся НКРаўцы, ім літаральна ўжо не заставалася нічога, акрамя як забіць галоўнага самага. Чакайце. Айміон, вітаначкі, вітаначкі. Так, так. Запрашаю, сядзіце. Пачувайцеся як дома. Як бачыш, гуляем у Нью-Вегас, зачышчаем турму, падрыхтоўваем яе да захопу НКРам. Так, пойдзем да наступнай вышкі. Так, трэба спраўдзіць, ці працуе псіха дагэтуль. Так, пакуль што ёсць. А, Лола, на гэтай вышкі ты ўвогуле нікога і няма. Я не разумею, чаму, калі я краду ў падрыўнікоў, гэта лічыцца як паніжэнне маралі. Так, тут яшчэ адзін блок ёсць. Вось гэтага я нават і не памятаю. Так, трэба спачатку гэтых усіх пазабіваць, потым можна будзе скрасці ўсё, што трэба. Так, мне не атрымалася яго забіць з аднаго стрэла, але наколькі я бачу, гэтаму нармальна. Так, не. Яшчэ раз. Так, а што такое? Мне, відаць, псіха скончылась, ці што? Так, сапраўды. Я спадзяюся, доктар у Гудспрынгсе можа вылечыць ад залежнасці. Так, накинули ўзровень. Чтоб такога падвысіць. Я б насамрэч уже пачаў падвышаць крыху красамоўя. Скрытнасць можна насамрэч падвысіць, мне гэта зараз патрэбна. Альбо пакідаць крыху таксама ў зброю.
каб падвысіць урон. Мне, дарэчы, каб адрамантаваць ЭД, які наш будзе ў будучыні напарнік, мне спатрэбіцца альбо рамонт, альбо навука. І вось гэта насамрэч таксама было б пакрысе нядрэнна падвышаць. Так, давайте, можа, тады накінем у рамонт і ў пісталеты. Ну, то бок у зброю. Так, можна нейкі перк узяць. Давайте паглядзім, што тут ёсць карыснага на гэтым узроўні. Вось гэта, дарэчы, цікава. Ганслінгер. У ВАЦ падвышаецца трапнасць для пісталетаў. Улічваючы, чым мы ў дадзены момант займаемся, гэта даволі было б добра. Я не хачу браць Bloody Mess, бо гульня ў клоунаду пераўтвараецца, калі сапраўды пасля кожнага забойства амаль ворагі пераўтвараюцца ў месіва з крыві. Гэта тупо выглядае заўсёды. Гэта цікавая рэч насамрэч. Дазваляе пры кожным новым узроўні атрымоўваць больш пунктаў для скілоў. Так, гэта на часопісы ўплывае. Так, гэта павышае перазарадку. Давайте ганслінгера возьмем. Мне вось гэта цікава ў дадзены момант. Бувацца мы будзем карыстацца, і пісталетамі мы... Я мяркую, што білд у нас будзе ісці праз пісталеты ды снайперкі. Зараз, дарэчы, можна будзе спакойна пахадзіць тут, пакрасці у іх што-небудзь. Зараз я крышачку адрамантуюся. Збіраем усё карыснае, што знаходзім. Але смецце не бярэм, смецце нам усяляка не патрэбна. Так, я недзе тут бачыў. Можа, гэта ў іншым пакоі, а недзе тут былі ментаты. Не зразумеў. А, вось яны. Так, яшчэ крыху крышак знайшлі. Так, ну як быццам бы ўсё. Можна рушыць далей. Так, гэты блок мы зачысцілі. Так, вось там яшчэ адзін хлопец стаіць. Вунь яшчэ знізу ходзіць. І на вось гэтай вышцы. Ну, уже не шмат засталося. Дароў. У гэтай... Да ўсё. Як ён павольна паміраў. У гэтай зброі, я так разумею, калі страляць са скрытнасці, ёсць нейкі павышаны шанец на крыт. І улічваючы яшчэ, што мы пад псіха, урон даволі вялікі атрымоўваецца.
Я рамантуюся, што знаходжу, каб крыху памяншаць вагу, якую я нашу. Бо тут даволі лёгка атрымаць перагруз. Так, і, здаецца, засталося тут на вуліцы яшчэ 2. Так, один тут снизу недзе ходзіць. Ввогуле на палову голы. Ну все, застаўся апошні. І мы пойдзем зараз у тое асноўнае памяшканне, дзе босс сядзіць. Нас літаральна перад самым стрэлам скончылася псіха. Я зараз гэта крыху хутчэй зрабіў. Трэба будзе як мага хутчэй кудысьці зганяць, скінуць усё тое, што мы налуталі. Даволі паспяхова зачышаем, тут літаральна НКРу не застанецца асабліва нікога забіваць. Затое, прынамсі, можна быць упэўнены, што сярод іх там асабліва ніхто не загіне. Так, хлопча. Глядзі ў іншы бок. Ну, павярніся. Павярніся. Не глядзі на мяне. Так, яны быццам бы не заагрыліся. Вось гэтыя доктарскія торбы — гэта адна з самых важных рэчаў на такой складанасці. Тыпу, срака устала і месца згубіла. Табе нармальна з хлопцам сядзець тут? Так. Я уже літаральна хадзіць больш не магу, бо мне яшчэ один раз лутануцца і ўсё, уже прыйдзецца скидывать што-небудзь з інвентару. Давайте далей закидываться психом. Так, яны заўважылі. Так, гэтым разам крыху лепей. Спадзяюся, што пакуль мы будзем хадзіць з хуткасцю шарапахі, у нас не скончыцца чарговая псіха, які мы закінуліся. Дзе ён?
Не зразумеў. Hello. Здорово. Так, вы... Ну, яшчэ адзін стрэл. Найс. Адзіная праблема, што у меня патроны ўжо скончваюцца. Бляха, яны тут все такія ветлівыя. Альянс, гэта не просто The Elder Scroll 5, гэта Elder Scroll 55. Не менш. Для справядлівасці гэта рухавік прынамсі той жа. Прыгожа, хлопча. Які хутчэй за ўсё будзе у The Elder Scroll 5. Так, аж тут яшчэ адзін паверх ёсць, ці што? Вось цяпер уже будзе складана забіваць іх. Бляха, як бы так стаць, каб мяне не бачылі? Будзе вельмі дзіўна, калі яны не заграцца. Не? Ніхто не заўважыў. Окей. Ну і добра. Бляха. Так, мне не пашанцавала. Я даволі шмат куляў пусціў міма. Так. Ніхто не бачыў. Hello. Гэта выглядае як поўная лухта. Я разумею, але ну што рабіць? Я просто паспрабаваў на папярэднім стрыме, ну просто даць магчымасць НКРу ўварвацца. І вось гэты хлопец з нейкай энергетычнай зброі даволі люта раздаваў. Некалькі НКРцаў загінула. Hey. Так. Быццам бы ніхто зараз не бачыць. Так. Так, зноў закидываемся псіха, бо я бачу, што... Блях, у нас... Мы прызвычаіліся да псіха. Гэта дрэнна. Бля, яны заўважылі. Твою мать. Я, відаць, не паспяваю яго забіць. Давайте вось гэтага хлопца паспрабуем. Так, я выпадкова стрэляў у карціну. Я хацеў б наадварот не страляць, а паглядзець. Я, дарэчы, упершыню заўважыў вось гэта. Hey. Я так разумею, гэта прэзідэнт НКР. Ну яны яго даволі смешна размалявалі. Цікавая дэталь.
Бля, не, ён... Тут курва такая, ён паспявае заўважыць. Бляха. А ў мяне не атрымоўваецца яго ваншотнуць. Ну ніяк. Не. Карацей, трэба паглядзець альбо можа нешта яшчэ ёсць, што можна падвысіць шкоду, якую я наношу. Альбо пакінуць вось так, як ёсць. І, карацей... Ну, я спадзяюся, што вось гэтыя трое, прынамсі, не заб'юць нікога з НКР. Так, нам пашанцавала. Гэтае нахабнае забойства ніхто не заўважыў. Ну ўсё, іх засталося літаральна 2. Так, вось, дарэчы, наколькі я бачу, вось гэты галоўны, ён не агрыцца пры такіх умовах. Ну, яшчэ крыху. Бляха, не пашчасціла. Все, найс. Карацей, застаўся толькі галоўны самы. І вось цяпер, вось у такіх умовах мы вяртаемся да НКР. І я спадзяюся, што цяпер дакладна ніхто з іх не загіне. Все, гэтыя паўгадзіны лухты скончыліся. Так, чтоб яшчэ такое адрамантаваць. Бо у нас вельмі шмат пераўзважанасці зараз. О, дарэчы, наколькі я бачу, мы нарэшце знайшлі 9-миллиметровый пистолет-пулемет, и это супер. Бо 9-миллиметровых патронов у меня довольно шмат. Так, давайте подумаем, что можно скинуть. Часово. Покласти кудысьці тут, напрыклад, у стол, бліжэй да выхаду. Мы за гэтым потым вернемся. Так, я мяркую, вось гэтую броньку можна будзе скінуць. Дык і ўсё. Так, все, перапранаемся ў нармальнае адзенне. Бляк. Навошта я ўзяў? Давайте поедим что-нибудь. Ну, як быццам бы і есть, это не надто хочется.
Так, можа папіць чаго-небудзь. Можна насамрэч сансет са спарылу. Пару бутэлек выпіць. Трэба будзе таксама паглядзець, колькі ў мяне ўжо на дадзены момант ёсць гэтых крышак з зорачкамі, якія спатрэбяцца потым для квесту. Дзе гэты хлопец? Всё. Цяпер сапраўды пачынаем з таго, на чым мы спыніліся на папярэднім стрыме. I'm Sergeant Lee. Lieutenant Hayes radioed ahead to say you were on the way. We've got surprise on our side, and that's about it. Once we blow a gap in the fence, we've got to pour on the fire and keep them disorganized. Our goal is to take out their leader, some ass bag named Eddie. Всё, я там усіх зачысціў, толькі гэты Эдді і застаўся. And that's all the briefing you're going to get. Let's go. Всё. Спецназ пайшоў на ўрыў. Цікава, дарэчы, ці можа так здарыцца, што пакуль я буду на вуліцы, яны заб'юць гэтага галоўнага. Можа, проста можна пачакаць? А, не, нам у любым выпадку трэба было сюды заходзіць. Давайте, хлопцы, наперад. Ау! Чаму ён у мяне пачаў страляць? Я не зусім зразумеў. Всё, ніхто не загінуў? Так, квест на гэтым скончыўся, я спадзяюся. Ну, быццам бы так. Я мяркую, зараз цяпер можна будзе вяртацца... Сержант Лі, вы спазніліся. Куды пабег? А дзе гэты хлопец? We can take it from here. We might have some cleaning up to do, but Eddie's a deadie. Gangs with no leadership don't last long. I'll radio Hayes to let him know the prison's ours. But you should swing by to see him the next time you're near Prim. Ну, все, супер. Я, правда, не разумею, чаму ён мяне пачаў паліць адразу. Зноў зняў мне, бляха, палову ХП. Давайте поглядим, чи можна подхиляться. Hello. Да руки. Кажется, яны ўсе тут ветлівыя, НКРовцы і гэта. Все вітаюцца. Гэта дзіўна, дарэчы, гэта ж я паклаў сюды броню, я яе зараз забраў, і гэта палічылася, як нібыта я скраў. Лухта. Давайте возьмем, раз уж мы все одно тут. Там, дарэчы, быў нейкі сейф, но уже добра. Трэба пагандляваць, карацей, скінуць все тое, што на нас зараз.
Давайте паглядзім, што можна разабраць. Ну, то бок адрамантаваць. Ну, давайте тады скидывать сюды, не ведаю. Броню, напрыклад, усе яна даволі шмат важыць. Все, я спадзяюсь, цяпер можна будзе хадзіць спакойна. Все, найс. Давайте тэпацца тады у Good Springs. Дарэчы, хлопец гэты з падрыўнікоў дагэтуль тут стаіць. Всё, мы ўсе тваіх сяброў забілі. Шоў бы ты дадому. Цікава, з ім можна паразмаўляць яшчэ? What do you want now? Не, ну няма сэнсу пытаць, ці гэта іхняя тэрыторыя, гэта больш дакладна не іхняя тэрыторыя пасля таго, як я ўсіх зачысціў. Ладно, не будзем з гэтым казловай размаўляць. Пойдзем распрададзімся. Магчыма, згуляем партыечку караван і паспрабуем дапамагчы рынга. Потым трэба будзе не забыць яшчэ вярнуцца Hey there. за той бранёй, якую мы скінулі You там. looking to buy some supplies? Can do. Так, о, то у яго крышак няма зусім. А як так? Take it easy now. Ну, можна ў тэорыі тады на аванпост зганяць. Да божухна. Не спадзяюсь, вось у гэтай дзяўчыны на аванпасце будзе крыху больш крышак. Дарэчы, у іх можна сансет са спарылу збіраць. І гэта не лічыцца як крадзеж. Evening. І вам вітанне. Background? Just my. Take a look. Так, 600 крышак. Добра, давайте глядзець, што можна скінуць. Так, вось гэты рэвальвер дакладна, бо у нас ёсць лакі. Бейсбольная біта нам не спатрэбіцца. Вось гэта лухта таксама. Нажы ў тым ліку. Так, яшчэ адзін нож таксама. Я думаю, одну вармент вінтоўку можна яму скінуць. Паліцэйская дубінка туды ж. Так, што тут ёсць з... Так, акуляры можна скідваць. Нейкі шлем. Але важыць неяк зашмат. Таму скідваем. Давайте паглядзім, якое смецце на нас. Так. Цыгареты нейкія.
Трэба паглядзець, што тут, ну, з піва адно можна скінуць. Так, што яшчэ тут ёсць? Так, 5 до вось гэтых торбаў лекара, гэта даволі добра. Што ўжо ажно столькі назбіралі. Бо, карацей, на гэтай складанасці, на хардкоры, тут, калі пашкодзіць якую-небудзь канечнасць, то адзіная магчымасць вылечыць гэта з дапамогай вось гэтай торбы лекара. Бо, ну, калі без хардкор мода, то там можна звычайным стымпакам. Так, што яшчэ тут можна скінуць? Ну, больш нічога быццам бы. А, дынаміт, дакладна. Дынаміт можна скідваць. Вось гэтыя гранаты таксама. І вось гэты вялікі дынаміт. Ці ўмею я спяваць? Ну, мяркую, што ўмею. Але наўрад ці буду. Альянса, якую ты песню хочаш пачуць? Якія будуць заказы, так бы мовіць? Ты больш тут ёсць радыё на заднім плане, чуеш? Гэты хлопец, які пяе, ён дакладна лепей за мяне гэта зробіць. Fine then. Так, ці хопіць мне, дарэчы, зараз свабоднай вагі, каб сабраць тое, што я там скінуў у турме. Адзінае, што зусім уже не зразумела, каму яе прадаваць. Я маю на ўвазе вось гэтую браню. Як так, ніжча з ростам? Бляха, не, прабач, я не ведаю такую. Можа, ёсць нешта, што больш знаёмае ўсім? Так, бачу... О! Дарэчы, знайшоў крышку з зорачкаю. Трэба паесці чаго-небудзь. І папіць дакладна. Давайце, можа, з'ядзім якую-небудзь лухту? Накшталт вось гэтых фруктаў. І вось гэта таксама. Трэба будзе зараз стэпнуцца ў крыніцу, якая побач з Гудспрынгсом. Смадай, здароўкі. Здароўкі, вітаю. Як далёка, дарэчы, атрымалася прасунуцца ў гэтым, у Элден Ринге? Hello. Так, я памятаю, што тут быў недзе сейф, які я забыл утануць. Спадзяюся, хлопцы з НКР не будуць супраць. Ну, даволі шмат крышак. Гэта можна з'есці. О! Гэтая лухта, дарэчы, можа вылечыць ад залежнасці. Добра.
Ну, слухайте, даволі добра. Так, як би так сховатися, каб мяне ніхто не бачив. Hey. Просто зараз у дадзены момант гэта атрымоўваецца належыць НКР, то бок я краду ў НКР. Прыкладна 20%. Ну так, я разумею, што я наколькі памятаю, там нейкая абсолютна безумная, нейкіх неймаверных памераў мапа у Elden Ring. Нехта, я памятаю, з нашых расказваў, што падчас праходжання здавалася просто, ну, абег усю мапу, але нават пры гэтым не ўсіх босаў знайшоў. То бок я так, ну, так разумею, што там і не заўсёды можна знайсці тое, што табе патрэбна, улічваючы памеры мапы. Я ўжо так лутаю канчаткова ўсё, бо я ўжо наўрад ці ў гэтую турму буду вяртацца. Hey. Так, ніхто не бачыць. Так, нехта глядзеў у гэты момант, калі я пачаў скрываць. 238 боссаў? Ёптыць. І гэта на кожнага трэба, ну, па 2 гадзіны, каб забіць? Бляха, неяк зашмат атрымоўваецца. Ну, з іншага боку, калі так падлічыць, гэта якраз там, ну, прыкладна 500 гадзін. Так гэта толькі на босаў. А пакуль там скакаць туды-сюды з аднаго краю мапу ў іншы. А, легендарных толькі... Ага, я разумею. Добра, а на такіх, ну, на даволі лёгкіх, колькі звычайна патрэбна часу, каб забіць? Patrolling the Mojave almost makes you wish for a nuclear winter. Хлопче, тут твой сябар спіць, а ты неяк, ну, непрыгожа так. Слезь. Ну, блядь, слазь. Что гэта за клоунада? Дарэчы, чаму дагэтуль тут трывога ўключаная? А, 1-5 хвілін? Ну, тады, канешне, іншая справа. Просто я думаў, калі там на кожнага боса патрэбна там па 2 гадзіны. Угу, ці 15-30, калі недастаткова моцны персонаж. Ну, окей. Так, я зноў нешта налутаў, што цяпер не магу хадзіць. Каці мы ад крамы да крамы будзем, відаць, па некалькі разоў скокаць. Так, добра, скидываем. Стоп, а як так атрымалася? Я сюды прыйшоў за бранёю, я яе ўзяў і зноў мне прыйдзецца яе скидываць. Дарэчы, 10-миллиметровый пісталет-пулемёт таксама знайшлі.
Так, трэба крышачку зусім скінуць, каб была магчымасць рухацца. Карацей, вось так зробім. Зараз што-небудзь таксама паядзім, і трэба будзе пахадзіць, пашукаць якую-небудзь краму, дзе можна будзе скінуць усё. Так, у Чэта амаль крышак не было, наколькі я памятаю. У гэтай дзяўчыны, якая ў бары тут працуе, на аванпасту таксама. Ну, гоу прым. Мне цікаво, ці магчыма адрамантаваць ЭД якімі-небудзь запчасткамі. Бо ў меня навык не хутка будзе хапаць, а хочацца ўжо нарэшце ўзяць яго у якасці кампаньёна. Так, хлопчык, падымайся. Howdy. Hey there, youngster. Да рукі. Дай пагандлюем. Things are pretty good with Myers watching over us. I can give you a little bit of a discount. Так, ну, яго няшмат. На жаль. 200 крышак усяго. Не, давайте вось гэтыя даваенныя грошы не прадаваць, бо яны нічога не важаць. Гэта можна з сабой патаскаць крыху. Бляха, мне чат залагал. Альянс, магчыма, гэта ты на што пісаў? Што магчыма? А то я крыху уже згубіў кантэкст. Так, вось гэта гаўно можна прадаць. Вось гэта... Стоп, я... Бляха, што яму толькі што прадаў? Мне, бляха, падалося, што нешта карыснае, але не, здаецца, ўсё добра. Адрамантаваць? Так, я цяпер уже сам не памятаю, пра што я казаў. А што магчыма адрамантаваць? Так, ладно, зараз я крыху распрадам. І падумаю, пра што шла размова. Так, вось гэты пісталет я скидваю. Так, міну таксама. Так, і яго яшчэ хопіць на адзін дынаміт. Всё. Another satisfied customer. See ya. Так, адрамантаваць. Не, ляцца, не... Прабач, я зусім згубіў кантэкст. Я не ведаю, пра што я... Я, можа, нешта казаў пра адрамантаваць, але я ўжо забыў. Так. Мы зараз будзем скокаць туды-сюды і пакуль будзем
прадаваць броню. Гэта зоме пэўны час, на жаль. Бляха, трэба было просто на пол скідаць, а то я на падлогу скідваць, бо я кожны раз, калі нешта лутаю, у мяне памяншаецца гэта. Ну, карацей, я мараль кожны раз страчу. Ці як тут яно, карма? Пойдзем у Good Springs. Магчыма, можна будзе Труді нешта загнаць таксама. Бляха, яна спіць. А дзе яна спіць, дарэчы? Цікава, ці можна з ёй пагандляваць, пакуль яна, ну, не ў краме сваёй. Так, гэта, дарэчы, хутчэй за ўсё, это тое месца, дзе мы можам паспаць. Давайте, дарэчы, паспім, чаму не? Зараз пачакаем, пакуль Труді прыйдзе на працу. Во, і сну паменшала. Так, ну раз Easy Pit уже ідзе да бара, то хутчэй за ўсё уже ўсе прачнуліся. Ці глядзеў я серыял? Ну, які-небудзь дакладна глядзеў. Які менавіта цябе цікавіць серыял? А, ты пра Fallout, пэўна, пытаеш? Бо гэта было б лагічна. Улічваеш, што мы гуляем у Fallout, што ты хутчэй за ўсё пытаеш пра Fallout. Так, я глядзеў яго. Я яго паглядзеў. Мяу. Meow. Got a special discount for you after what you done for us. Дзякуй за мяу. А ты Альянс паглядзеў серыял? Калі паглядзеў, то што ты пра яго думаеш? Распавядзі мне. Так, у яе ёсць крыху крышак. Давайте паглядзім, што я можна скінуць. Так, кошка зноў нейкі, блях, гармідар учыняе. О, хопіць яшчэ якое-небудзь гаўно яму зараз кінуць. Давайте, можа, вось гэтую броню. Give me a shout if you need anything. Be careful out there. Всё. І засталося яшчэ окі-докі. Ну, добра, прынамсі, што табе спадабалася. Бо мне, я скажу шчыра, не надта было окі-докі. Хаця, як я ўжо казаў на папярэднім стрыме, ён атрымаўся менавіта такі, як я і чакаў. Ну, то бок, улічваючы, што сцэнарыстаў кансультавала Bethesda, у серыяле было менавіта тое, што і магчыма было чакаць ад гэтага. You looking to buy some supplies? Can do. Бляха. Выглядае так, што Чэту больш выгадна скідваць броню было. Ён за яе больш плаціць. Ну, уже ладно. Давайте, дарэчы, купім патронаў, крышачку. Не ўсё было так дрэнна. Да бляха, да было.
Параўнанне, прынамсі, з першай другой часткай Нью-Вегасам было дрэнна. Зноў жа, гэта на маё меркаванне. Я ведаю, што шмат каму спадабалася. Так, што мне яшчэ трэба скінуць ім? Дарэчы, трэба будзе зазірнуць у госці да доктара. У меня там есть схованка, дзе я скидываю патроны, якімі я зараз не карыстаюся. Бо мне здаецца, у меня зараз так шмат вагі, магчыма, выкарыстана менавіта праз тое, што ў мяне шмат патронаў, якія патрабуюць шмат пераносімай вагі. Я так гляжу, што яшчэ тут можна набыць у яго. Возьмем патронаў для Алакі, яшчэ крыху. Pleasure doing business with you. Take it easy now. Так. Пойдем до доктора. Так, у нас, сапраўды, у нас такая праблема, у нас кошка-вар'ятка, яна п'е адаўсюль, адкуль магчыма, але толькі не са сваёй адмыслова прызначаны для гэтага міскі. То бок фонтана. Так, вось гэта я магу скінуць, гэта шмат важыць. 5-міліметровыя патроны. Гэта, наколькі памятаю, для мінігана, але ну, я ім наўрад ці буду карыстацца, плюс у мяне у любым выпадку яго зараз няма. Таму цягаць з сабою гэтыя патроны не мае сэнсу. Для вагнемёта таксама. Вось гэты, дарэчы, шмат важыць, пры тым, што іх тут літаральна толькі 12 штук. Так, я ўжо бачу, што энергетычнымі я не карыстаюся, я іх таксама скіну. Так. 9-міліметровых шмат, але як я ўжо казаў, у нас цяпер нарэшце з'явіўся пісталет-пулемёт на 9 мм. Можна ім, дарэчы, карыстацца. Ці ведаеце, што я буду, пэўна, з Лакі хадзіць, бо ў мяне ўжо бачу, што шмат патронаў для яго. Таму давайце, пэўна, 9-міліметровыя мы таксама скідваем. Вось гэтыя 12... Я нават не ведаю, што гэта такое, калі шчыра. Там, магчыма, для дубальтоўкі нейкай. Давайте скидывать 9 мм. Тоже жонка моя, так, так. Так, ёсць вось такі шатган і таксама вось такі. Які з іх будзе мацней? Ну, быццам бы вось гэта. Тады, я так разумею, вось гэты можна... А, не, стоп, сингл шотган. А што гэта такое, дарэчы? Я не памятаю такую зброю. Дзе я знайшоў? Ну, так сталася.
Так гістарычна склалася. А што? Калі пытанне ў тым, ці можна ў тым месцы знайсці яшчэ адну такую, ну я не ведаю, пэўна можна. Калі цябе гэта цікавіць. Ты скажы тады, я табе дакладнае месца скажу ў такім выпадку. Так, давайте пэўна скідваць вось гэтую вінтоўку. Яна моцная, але зашмат важыць. Так, і пісталет-пулемёт на 10 мм таксама скідваем. Вось гэта, дарэчы, мне больш не спатрэбіцца, бо усе гэтыя чальцы гэтай банды, мы іх пазабівалі. Зараз мы зробім квест рынга. Карацей, броня падрыўніком мне таксама больш не спатрэбіцца. Будзем усё гэта гаўно захоўваць тут у доктара. Піцу робіш, гэта добра. Дзякуй. Так, нейкі быў гук. Гэта док нешта пажэрыў. Все, мы цяпер зноў нарэшце налегке. Потім згуляем у караван і будзем тады выратоўваць рынга. What is it? Гоу караван. Sure. О, у яго, дарэчы, крышкі ёсць гэтым разам. Да божа. Так, подраўняем. Зноў казино. Ну, я крышачку. Шмат часу не зоме, абяцаю. Але гэта недакладна. Так, што у нас тут ёсць? Давайте глядзець. Так, ну нейкая пакуль сітуацыя не вельмі прыгожая. Так, які у нас ёсць варыянты? Ну не ведаю. Ага, вось гад. Бляха, зноў гэты баг дэбільны. Ну хрэ. Ну, нарэшце. Расклад насамрэч даволі добры. Я мяркую, што у гэтай партыі атрымаецца перамагчы. Прынамсі, пакуль што выглядае так, што атрымаецца, сапраўды. У чым сакральны сэнс гэтай гульні? Блін, я ж распавядаў раней. Карацей, правіла гульні такі, што абодва гульца мусяць сабраць вось гэтыя радкі карт, так званыя караваны, колькасць пунктаў у кожным караване мусіць быць ад 21 до 26. Перамагае той, хто хутчэй збярэ гэтыя караваны, і у каго яны будуць, ну, больш за суперніка. І тут ёсць некаторыя асаблівасці, што ты можаш нават, сабраўшы толькі 2 каравана, перамагчы. Напрыклад, калі твой супернік яшчэ ніводнага не сабраў. Ну і гэтак далей. Так.
Не-не-не. Давайте что-нибудь іншае. Вось, напрыклад, у мяне зараз один караван собраны, вось гэты па сярэдзіне. І я зараз бяру яшчэ один. Вось, і мы перамаглі. Все, цяпер давайте пачынаць выратоўваць рынга. What is it? Так, стоп, а Yeah. што гэта за квест? Так, не, ну мне ж з ім трэба паразмаўляць. What is it? Але я не зусім зразумеў. Напэўна, вось праз гэту He doesn't галінку look very дыялогу. tough, though. I hear he's afraid I'll shoot him down from one of the windows when I see him. And he's right. I'll have a much bigger problem once his friends show up. There's no way I could handle all of them in a gunfight. Так, добра. Ну, мы насамрэч уже ведаем, у чым праблема была, чаму гэтыя падрыўнікі палявалі на гэтага рынга. Карацей, ён ішоў са сваім караванам, і калі ён праходзіў праз тэрыторыю тут побач з Гудспрынгсам, да яго даябаліся вось гэтыя падрыўнікі і, відаць, спрабавалі ў яго. Наколькі я памятаю, ён тыпу хацелі, каб ён заплаціў ім за тое, што яны перасякаюць тэрыторыю вось гэтых падрыўнікоў. Ну, ён разам са сваім караванам. Ён, вядома, не пагадзіўся, пачалася страляніна, і амаль што весь караван пазабівалі, але рынга атрымалася збегчы. І вось гэта нагода, карацей, у падрыўнікоў, каб схапіць яго. Таму ён схаваўся ў Гудспрынгсе, і мясцовыя жыхары не хочуць выдаваць яго. Ну і ў выніку, карацей, мы ім дапаможам. I'm gonna lay low for as long as I can, assuming the town doesn't throw me to the wolves. I've got no chance against the gang on my own. Так, магчыма, я магу дапамагчы. We just end up sharing the same grave if it's just the two of us. Now, if some of the other people in town were also on board... Ну, карацей, зараз мы будзем па ўсяму гораду, ну, я маю на ўвазе, па ўсяму Гудспрынгсу хадзіць, і з кожным жыхаром, ну, не, тыпу, з тых важных жыхароў мы будзем размаўляць і дамаўляцца, каб там нам тым ці іншым спосабам дапамаглі. Start with Sunny Smiles. She's been friendlier than most around here. Добра, зараз тады пойдзем спачатку. Размаўляем са Sunny Smiles. Я дакладна памятаю, што нам трэба будзе паразмаўляць з Шэдам. Яго можна будзе пераканаць, што тым, хто будзе ўдзельнічаць у абароне горада, ім спатрэбяцца бронькі, і ён зможа падкінуць са сваіх запасаў. Hi there. Sticking around Good Springs for a while longer? Sunny Smiles увогуле там. Просто адразу пагадзіцца. Say no more. I'm in. Так, это было сапраўды проста. Joe Cobb talks about leaving us alone if we hand over Ringo. But I know his type. He and his friends will come after the town eventually. However, between you, me, and Ringo, we aren't exactly a force to be reckoned with. A lot of people around here look up to Trudy. If you could convince Trudy to join us, some of the folks in town might decide to help out as well. I know Easy Pete's got a stock of dynamite somewhere. And Chet just got a shipment of leather armor we could borrow. Talk to them as well. Finally, there's a good chance we'll all end up with extra holes in us. So if Doc Mitchell could cough up some extra stim packs, that'd be great. Так, добра. Ну, не бачу сэнсу тут нешта яшчэ абмяркоўваць. Пойдзем тады з кожным паразмаўляем, пачнем з Трудзі. Joe Cobb's gang. It's a big risk, but I suppose you have to do what you think is right. О, у нас хапае, дарэчы, і скрытнасці, і красамоўя. Ну, давайте паспрабуем з красамоўя зайти. I was planning on sitting this one out,
but for some reason, I can't help but like you. I'm with you. Let me have a word with a few other folks, and I'll see if I can't round up some more members for this militia you're creating. While everyone does own a gun, we could stand to be a little better equipped. The general store probably has what we need in stock. Так, з друзі ми поразмаўлялі. Так, а дзе Ізі Піт? Так, ну пойдзем тады да Чеда, потым пашукаем Ізі Піда. You looking to buy some supplies? Яму, наколькі я памятаю, патрэбна гэта бартер, каб з ім дамовіцца. If Ringo doesn't head Але out мне on здаецца, his мне own, бартера I хапае. think we should hand him over. The town shouldn't get itself mixed into the problem. Don't mistake that for coward talk, though. We're a town of survivors. We'll fight tooth and nail if pushed, but we don't go looking for trouble. А, вось гэта той самай галінка дыялога, якая вядзе да Now квеста. just hold on. I never voted to take on the powder gangers. That's a 1,000 cap investment you're talking about. Ну, карацей, мы его просто пераконваем, што будзе нашмат больш шкоды для ягонага бюджэта, калі ён не пагадзіцца. You made your point. I can provide people with some leather armor and extra ammo. Sure hope it's worth it. And I'll be guarding the store while all this is going on. I have to put my business first. You understand. Ну і так, карацей, ён кажа, што сам ён да бойкі не далучыцца, але прынамсі ён дасць броню тым, хто будзе удзельнічаць у абароне. Так, дзе доктор? Welcome back. Здорово. I had hoped you wouldn't need to come see me again so soon. What can I do for you? Так, патрэбна твоя дапамога. Дарэчы, доктар можа вылечыць ад радыяцыі. Я так разумею, ён таксама можа ад залежнасцей палякаваць. Так. Seems like wherever I go, it's always the same. Folks just never leave each other alone. Oh, I'm not much good in a fight with my bum leg. And my supplies are scarce, but I'll give you what I can spare. Так, ён даў 3 стымпакі. А, з ім нават яго пераконваць не трэба, ён заўсёды пагадзіцца дапамагчы. А, гэта хутчэй за ўсё пагандляваць не можна, ці што? Цікава, я чамусьці не памятаю, што з Докам Мітчелам увогуле можна было гандляваць. Так, пойдзем тады да наступных людзей. Мне цікава, можна Віктара таксама папрасіць, каб ён далучыўся? Да вось той робот. Здароўкі. Howdy, partner. Вось, можна спытаць. Trouble with rustlers, huh? Count me in, partner. Those varmints will be running home with their tails between their legs soon enough. То бок ён пагадзіўся. Ну добра. Happy trails! Я ўпэўнены, гэта будзе добра. Так, а хто яшчэ застаўся? Ну, відаць, толькі Ізі Піт. А, ён дайшоў нарэшце да бара. Ну, звычайна тут сядзіць. Так? Не, стоп, а дзе ён?
А, здорово. Howdy. Так, я чув, у тебе є динаміт. Too dangerous. Gonna kill all yourselves if I let you touch it. Яго, карацей, Better треба leave it пераканаць, што buried. мы Safer that way. зможам даць рады з дынамітам. Стоп, а чаму мне не хапае? Пачакайце, мне здавалася, што мне... Мне здавалася, што мне мусіць хапаць скіла. Не, сапраўды не хапае. Так, пачакайце хвіліначку. Пачакайце хвілінку. Я зараз вярнуся. Так, вибачаюся, я тут. Вяртаемся ў гульню. Дэбільная лухта, што калі сварочваеш Нью-Вегас, пачынае лагаць гук. А з чаго цікава скеліцца скіл на выбухоўку? Чым бы так падвысіць? А можа ведаеце, што можа і хер з ім з гэтай выбухоўкай? Howdy. Карацей, дынаміт ён не дасць, ну і хер з ім. Добра, все. Ідзем да рынга, кажам, што мы з усімі дамовіліся. Мы дадзім рады і без гэтай выбухоўкі, вот што я думаю. Так, прабачце. So what's going on? Did Sonny agree to help us? Так, Сані Well, I знає. guess that means we're ready to go. Unless you think there's something else you can do. Так, давайте зробім гэтым. Зараз, дарэчы, Саню ўварвецца. All right, I'm ready. I hope. Time to look alive. The powder gangers are here to play. Колькі іх там? At least 6. Joe Cobb included. They look pretty mean. I'll be set up near the store. Let's hope that the gang doesn't manage to make it that far. Так, все, побегли. Бачу, йдуть. Так, давайте возьмем какую-нибудь зброю. Довольно добрую. Можна, до речі, з лакі уварватися. І треба буде зараз закинуться усімі бафами гэтага свету. Вось гэта, насамрэч, я бы узяў. Так, давайте поглядим, что еще можно. Джетом ширнемся, как было больше пунктов дзеяння. Медикс так само. Ну, давайте тады няхай уже і псіха так само кальнем. Так, нам написали, что мы атрымалі залежнасць, але мы потым вылечым яе ў доктара. Так.
Все, заховаемся и вырываемся просто. Танкуем. Не хочу, каб нехта загинуў. Так, -1. Стреляй! Ты что робишь? Бля, что? Что отбывается? Алло! Блять, ну охуетительно. Так и что это? Блять. Бляха, пакуль нас не выпускали зваться, там уже... Я спадзяюся, что никто не загинул, блин. Так, это Джокоб? Так, все, апошний застався. I owe you a huge favor for this. Here, these are technically Crimson Caravan funds, but Так, почекайте. I know they'll understand once I explain things. Я нічога не чуў, мне здаецца, не спрацаваў гэты алерт. Як сказаў асёл гіпапатаму, пора весяліцца. Мне нравится цементарий, здоровки. Так, Што вы за фігню ходзім, выратоўваем усіх. Так, няма за што. I'll stick around for a bit longer, but I'll be gone in a few days. If you ever visit New Vegas, look me up at the Crimson Caravan camp. Так, мы выратавалі рынга. Адзінае, што трэба спраўдзіць, каб ніхто не загінуў з нашых. Ну, быццам бы усе жывы. То я заліп у вас. Дарэчы, Віктор не прыйшоў. Вось ён казаў, што прыйдзе, а ў выніку не прыйшоў. Ну, нашы быццам бы усе жывыя. Спадзяюся, сёння без каравана. Ну, караван уже быў. Ці будзе яшчэ? Не ведаю, не ведаю. Ніхто не ведае. Цяжка абяцаць. Все, всех залутали. Так, давайте поглядим, что тут у нас есть. О, добра, дарэчы, што лакі можна адрамантаваць звычайным рэвальверам. Так, нейкая новая. Каўбойскі капялюш нейкі новы. Але наш, я мяркую, што будзе лепей. Так, ну, быццам бы ўсё. Пойдем до доктора. Ведаем. А все будет добра. Не хвалюйцеся. Так, а дарэчы, наконт залежнасці. Спадзяюся. А, гэта добра. Док Мітчелл можа вылечыць залежнасць. Колькі толькі каштаваць гэта будзе? Okay. All done. А, ну 50 крышек, может, не так уже и страшно. Дай погандлюем.
Sure. Так, да піцы мы дабяремся таксама. Піца чакае. Трэба спачатку скінуць усё гаўно, якое мы зараз назбіралі з бамжэй. Бляха, я не ведаю, што рабіць. Мне патрэбен нехта, у каго шмат крышак, каму можна будзе ўсё гэта скідваць. А ведаеце, што можна купіць, дарэчы, у доктара гэтае торбы доктара. Можа, і з тым пакаў таксама набыць у яго. Я зараз паскідваю тое, з чым я карыстацца не буду. You take care now. Що здарилося? А, окей, это доктор нас вылечил. Не ведаеце, плазменная вінтоўка я пакуль пакіну тут. Зноў пачаўся гэты дэбільны менеджмент інвентару, але ну нічога не паробіш. Без гэтага тут ніяк. Можна, дарэчы, паглядзець, можа, у Чэда ёсць мадыфікацыі на вармент вінтоўку, бо мне спатрэбіўся бы, напрыклад, снайперскі прыцэл, бо да бліжэйшай снайперкі тут яшчэ даволі доўга. Так, шляпу, дарэчы, можна прадаць. Так, дзе доктар? How are you holding up? Sure. Доктор, возьми, калі ласка, шляпу, капялюш ту бок. Вось гэтую броньку. Вось гэтае гаўно забірай таксама. І вось гэта. Так, можа, ёсць нейкае смецце, якое можна яму таксама скінуць? Ну, быццам бы не. You take care now. Всё, на пабачэнне. Спадар доктар. Слухайце, а можа, у яго... Я вось думаў, можа, у яго падлечыцца, але не. Ведаеце, што мне шкада крышак. Пойдзем зараз да крыніцы, якая тут побач. Трэба папіць. Заадно, дарэчы, і палікуемся крыху. Ну супер. Вось гэта ТП. З геконамі ў срацы. Так, дайте попить спокойно. Мы тут, дарэчы, надолго. Та зомі пэўны час. Пакуль мы ўсё ХП аднавім. Так, трэба пакуль што падумаць, куды рушыць далей.
Ну, виглядає так, быццам бы трэба ісці ў Ніптон. За піцаю? Куды ж яшчэ? Ну, зараз, я подумаю. Зараз. Давайте отхиляемся. Крышечку засталось. Робім гэта пад прыемную музыку. Все? Так, усё, ХП аднавілі. Не, гэта не ад залежнасці, гэта у нас просто смагі было шмат і трэба было яе уталіць, каб пазбавіцца ад смагі. Мы, дарэчы, бляха, на палову пабіты ўсе. А вось гэта цікава, дарэчы, вось як вылікавацца цалкам. Бо у меня амаль на кожнай канечнасці там амаль што палова ХП толькі. То бок я так разумею, што пашкодзіць і торс, і галаву, і рукі, і ногі даволі лёгка. Можна да доктара можна тэпнуцца, папрасіць можна можа ён за грошы зможа нас вылікаваць. Давайте пакуль што паядзім што-небудзь. Колькі там патрэбна? Так, можна ігуану на палачцы з'есці. О, вось гэта можна з'есці. Все, супер. Все, цяпер не піць, не есці больш не хочацца. Ешь піцу. Зараз, мы абавязкова. Дайте крышечку менеджментом позаймацца. Вырашыць усе справы перад тым, як рушыць у Ніптон. І што? І магчыма, можна тады ўжо будзе піцу з'есці. Так, доктар, вылікай мяне, калі ласка. Добра. Все ж лепей, мне здаецца, патраціць 50 крышак, чым потым траціць гэты набор лекара. Все? Цяпер усё добра? Все, найс. Абсторы Fallout Shelter у топе зараз. Я, дарэчы, і наколькі я бачу по таму ж твіттеру, бо падпісаны на аккаунт, ну, на афіцыйны аккаунт Fallout, які вядзе Bethesda, яна рэкламавала не так даўно Fallout Shelter. Таму так, яны зараз усё будуць пушыць і свае гульні, і 3-4 часткі, ды 7-6. І Fallout Shelter, і ўсё, і гэтак далей. Ну і так, тым больш яна бясплатная. Хаця я ўпэўнены, там ёсць нешта накшталт унутрагульнявых пакупак, ці штосьці такое. У нас, што я толькі што зрабіў, у нас нарэшце стала хапаць рамонту, і тут медыцыны ці навукі, я ўжо не памятаю, каб скрафціць наркотыкі і адрамантаваць зброю, якая тут ляжала.
Так, у нас цяпер два пісталета-пулемёта 9-мм, я так мяркую. Цяпер можна зрабіць адзін у даволі добрым стане. Але я пакуль скидываю. Ну, типу. Мне спадабалася з лакі зараз хадзіць. Вы, я мяркую, бачылі, як ён добра раздаваў падчас вось гэтай страляніны з падрыўнікамі. Сапраўды моцная зброя. Вось гэта я пакіну пакуль што бесшумны пісталет. Карысная рэч. Можа 10-мм можна нарэшце скінуць, я вось што думаю. У лакі больш шкоды зараз, дарэчы. Ды і патронаў у мяне больш, чым на 10 мм. Давайте скінем, навошта таскаць з сабою. Скажи, піца так, а наркотика мне. Згода. Наркотики карысныя толькі ў гульнях. Памятайце гэты. Так, куды я хацеў? Я хацеў да Шэда спраўдзіць яшчэ ёсць у яго якія-небудзь мадыфікацыі на зброю. That was a hell of a fight. Let's hope it doesn't bite us in the ass later on. Гэта ўвогуле толькі падкінуў брані, не ўдзельнічаў у абароне гораду, сказаў, што для мяне моя крама, маўляў, даражэйшая. Can do. Так. Бляха, яму столькі смецця наскідваў. Цяпер ледзь знойдзеш нешта карыснае. Вось, дарэчы, на вармінт вінтоўку гэты глушитель. І даволі, танна. Так, это на плазменны пісталет. Гэта на лазерны пісталет. Ну, я імі не карыстаюся, таму не бачу сэнсу браць. Але той факт, што мы знайшлі на вармін віток глушитель, гэта ўжо даволі добра. Все, найс. Thanks. Take it easy. Гэта добра. Ну, все, супер. Цяпер можна здалі бесшумна забіваць ворагаў. Кайф. Можна, дарэчы, спраўдзіць, ці ёсць у Нэша якая-небудзь мадыфікацыя. Потым зганяць у аванпост. Зараз дайце я так пагляджу, подумаю. Так, давайте пойдем зараз у Прым. Купім, паглядзім, можа нешта ў Нэша ёсць у інвентары карыснага. І пасля гэтага пойдзем на аванпост. Howdy. Hey there, youngster. Things are pretty good with Myers watching over us. I can... Так, што ёсць у цябе цікавага? Не, у яго, на жаль, нічога няма. Бляха, так шкада, што нельга ЭД адрамантаваць. І ўжо пачаць з ім хадзіць. Мне цікава, а ў які момант гульні, дарэчы, у Wikivens урываюцца гэтыя дезертыры? What are you doing here? О! This is our casino, punk. Да што ты кажаш? Карацей, просто зараз, як толькі мы разбярэмся з гэтымі дезертырамі, пасля гэтага Wikivens пачынае працаваць як сапраўднае казино.
і мы часова перакваліфікуемся з каравана у гэты у Блэкджэк. Ці як ён тут называецца? Так. Вы дезертыры ці хто вы? I like to think that we're prisoners of war that managed to escape before capture. I don't know how long it'll be before the Legion crosses the river, but sure as fuck I don't want to be wearing an NCR uniform when they get here. Бляха, нам размовы крыху не хапае. Бляха. Карацей, што я хацеў сказаць наконт стэлса. Я літаральна вось гэты стрым пачаў з таго, што я зачысціў усю турму ад падрыўнікоў, каб гэтае ВР і НКР уварваліся і каб ніхто дакладна не памёр. Я пакінуў толькі самага галоўнага, усіх астатніх зачысціў. Я гэта зрабіў з гэтым з бесшумным пісталетам менавіта праз, ну, карацей, праз стэлс. Там у гэта бесшумного пісталета яна такая асаблівасць, калі ты з інвізу страляеш, калі за табой ніхто не назірае, то там амаль на кожны стрэл прокае крыт. Я яшчэ там, закінулся псіха і даволі хутка ўсю тэрыторыю зачысціў. І все, там літаральна ворваліся НКРовцы і захапілі просто там за хвіліну гэтую турму. Але на гэта спатрэбілася прыблізна па паўгадзіны. Я просто як дурань поўзаў на картанах, спрабуючы просто праз інвіз гэта ўсё зрабіць. We figured we'd and then we'd head. Пачакайце, стоп. Пачакайце. Мне трэба падумаць, мне можа ёсць часопіс на красамоўе. Я не хочу іх забіваць. Я хочу з імі неяк нармальна дамовіцца. Так, і ў мяне няма нічога такога, што можна... Дарэчы, у меня ёсць вось гэтая рэч. Так, ён, здаецца бы, што ён, так, калі паглядзець па якую шкоду ён можа нанесці, сапраўды тут няшмат. Тыпу 7. Што такое 7 увогуле, так? Але ён у меня літаральна ваншоціў кожнага ворага. Вось, дарэчы, тут напісаны эфекты. Бонус крытикал шкода і бонус шанец на крытычны урон таксама. Таму гэта гэта супер зброя. Мне нават здаецца, што ў яго на крыт болей нават шанец, чым у лакі. Гэта не дакладна, але прынамсі так па адчуваннях. Так, колькі ў мяне зараз размовы? 27. Чым яшчэ можна бафнуць? Так, што ёсць такога, што павялічвае харызму? Так, ёсць піва на 1, але гэтага будзе недастаткова. Так, ёсць ментат, і таксама яшчэ 1. Цікава, ці будзе стакацца выпіўка? Давайте паспрабуем віно, напрыклад, скарыстаць. 29. І... я не ведаю. І піва? Не, карацей, выпіўка не стакаецца, але я спадзяюся, што ментаты дадуць патрэбныя. Все, супер. Карацей, мы зараз размову вырашым усё. What are you doing here? This is our casino, punk. Ты сам
Сама ти панк, божухна. Так, ви хто такі? I like to think that we're prisoners of war that managed to escape Так, before ну, capture. I don't know закидалися how long it'll be before бухлом. the Legion crosses the river, but sure as fuck I don't want to be wearing an NCR uniform when they get here. Ну, карацей, гэта НКРовскія дэзертыры. Карацей, нажлукціліся і будзем зараз размаўляць з усімі. Fuck, we lose again. We heard Prim was ripe for the picking, so figured we could come here and shake down some of the suckers. Давайте, бомжи, валіце We weren't адсюль, калі ласка. expecting a sheriff here. Я хочу, каб We're just нарэшце trying to Вікі put as Венс many працаваў miles як from сапраўднае NCR as we казино. can. We don't want to be anywhere near New Vegas when the Legion crosses the river. Окей. Our luck has gone south since we lost all of our money gambling in Vegas. We didn't go AWOL from duty to become raiders. Я не бачу But we've асабліва seen what сэнсу the сапраўды Legion іх does to забіваць. people that survive Ну their вырашылі battles. яны We wanted to be уцячы, gone before the каб fighting не starts. ваяваць. Ну, And we heard there may be some safety іхняя up in New справа, няхай Canaan. так. No fucking way. We're deserters now. The NCR isn't gonna throw us a ticker tape parade for going home. Цікава, ці можна іх сапраўды за іх дамовіцца, каб іх, ну, узад прынялі у НКР? No biggie there. We've been avoiding the patrols and staying low-key until this mess. Ну, карацей, альбо я нешта, ну, не зразумеў, як правильно так падвесці іх да неабходнасці вярнуцца назад да НКР, альбо сапраўды яны ў любым выпадку да НКР назад не вяртаюцца. Maybe you're right. Come on, boys. Let's get the hell out of here before the law shows up. Все, супер. Цяпер, дарэчы, можна пачакаць прыкладна, мне здаецца, дзень, і Вікі Інвенс пераўтварыцца ў сапраўднае казино. Пойдзем тады паспім крыху у нашай хаце у Гудспрынгсе. Напрыклад, ну, літаральна адзін дзень. І зараз тэпнемся ў гэты, у Прым, і паглядзім, ці... Ну, просто, наколькі я памятаю, там вось дастаткова дачакацца, пакуль вось будзе вось гэты невялічкі здарэнне вось гэтымі дэзертырамі. Потым з імі можна дамовіцца, і ўсё. І гэта дастаткова, каб з'явілася першае казино. Давайте захаваемся тут. Я просто не памятаю, ці дастаткова аднаго дня, ці можа тут трэба чакаць, там, напрыклад, тыдзень. Не, слухайце, ведаеце, што выглядае так, быццам бы... Так, кошка зноў пачынае спяваць песні. Не, карацей, ну, я не ведаю, з чаго менавіта недастаткова, каб гэта было зноў казино. Можа, трэба дачакацца некага пэўнага моманту гульні. Окей, можа, я чагосьці яшчэ не памятаю. Просто я спадзяваўся, што цяпер будзе магчымасць згуляць у гэты... Блин, я не памятаю, як дакладна называецца гэтая гульня, Blackjack ці штосьці такое. Блях. Як эта гульня называецца, дзе трэба 21 збіраць? Ёсць у чаце спецыялісты па гульням азартным.
Так, все, а ніякай смагі няма. Галоўны герой хоча есці. Ну, гераіня, то бок. Памятаю, што у меня вось была вавёрка на палачцы. Спаць нам больш таксама не патрэбна. Ну ўсё. Ідзем тады на аванпост. Зараз паглядзім, можа нешта можна парамантаваць. Паглядзім таксама, ці ёсць нейкія мадыфікацыі ў мясцовай барменшы. Блэкджэк? Ну можа ён. Я сапраўды не памятаў назву. Можа Блэкджэк. Так, лакі адрамантуем. Броньку нашу таксама і пісталет. Супер. Дякую. Background? Just my luck. What'll it be this time? Так, давайте паглядзім, што ў яе ёсць. Take a look. У інвентары. Не, нічога карыснага. Так, а з ёй жа можна ў караван згуляць? Стоп, я ж памятаю, што з ёй можна было гуляць у караван. Вось. What, caravan? All right. I'll give it a go. Haven't exactly got much of a line of folks to serve. Прабачце. Што такога? Бляха, яна збіраецца гуляць на дзве крышкі. Ну гэта не сур'ёзна. Я спадзяваўся, што зараз будзе нешта... Бляха. Там на сотачку, напрыклад. Не хвалюйтесь, мы зараз хуценька гэта зробім. Як звычайна. Дарэчы, я бачу, што є нейкая незвычайная карта ў калодзе. Дзіўна, што, дарэчы, у яе нельга набыць карту. Так, у нас зараз будзе адзін караван. Так. Так, глядзіце. Вось гад. Так, а што рабіць? Што рабіць? Котка зусім з глузду з'ехала. Так, не, пачакайце. Так, нейкая дрэнная сітуацыя. Вось гад, бляха. Заставалася зусім крыху. Так. Дзіўна, насамрэч, мне здаецца, я ўжо перамог у гэтай партыі. Ну, всё. Найс.
Я ж казаў, это было хутенька. Ну што, я мяркую, наступнае месца, куды мы накіруемся, гэта Ніптон. Так, гэта Ніптон. І можа нават на сёння тады ўжо сапраўды скончым. Так. Ці я бачу, што тут засталося літаральна 2 чалавекі, я нават не ведаю, ці ёсць сэнс ладзіць рэйд. Ну можна тым не менш спраўдзіць, можа да кагосьці можна будзе зазірнуць. Заўжды ёсць сэнс. Ну добра. Тады добра. Давайте паглядзім. Так, хто у нас там зараз ёсць? Так, ёсць Шаграэль, гуляю сталкер, і ёсць ікуткі. Я могу вас скинуть на ікуткі, дарэчы. Так? А вы ж там паглядзіце, можа потым перайдзеце самі першу да Шаграэля. Давайте я вас кину на ікуткі. Дзякуй усім, хто сёння завітаў. Сёння прайшлі Макса Пэйна, крышачку згулялі ў Нью-Вегаса, так што даволі добра. Так, да сустрэчы. Яшчэ пабачымся.